Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні чацвярговы эфірны дзень з варшаўскай нашай студыі і размаўляем, як і заўсёды, пра падзеі ў Беларусі за яе межамі ў супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Маім суразмоўцам будзе палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Добры дзень, Віталь. Добрый день. Рады бачыць у студыі, што змог дабрацца да Варшавы, да нас. Ўсё ж такі лепей, чым Zoom, калі вочы ў вочы, як кажуць. І тэма нашага сённяшняга абмеркавання – гэта працяг танцаў з бубнамі вакол дарожных мап па інтэграцыі Беларусі і Расіі. Віталь, чуем мы ад амбасадара беларускага ў Расіі Сімашкі который раз уже заявы про тое, что ну вось яно. Зараз усё подпишем, там трошечку засталося. Следом выходзіць Лукашенко, які зноўку там нешта там кажа, что вот не зусім так. Дык ўсё ж таки, вось на твой погляд, что адбываецца з гэтымі мапамі? Ну, вось таму не хацелось бы рэагаваць на нейкія сіюмінутныя падзеі, паколькі як Сімашка заявіл, адразу мудрыя аналітыкі зрабілі на розных беларускіх СМІ перадачы, што будзе, чаму будуць падпісаныя дарожныя мапы. Ну а праз дзень рабілі не менш мудрыя перадачы, чаму Сімашка і астатнія далі назад і чаму все-таки дарожныя мапы, магчыма, не будуць падпісаныя. Таму пакуль мы гаворым мала, што там дзе хто зноў скажа, будзем гаварыць больш стратэгічна. Будзем гаварыць больш пра сутнасць гэтых адносінаў. І сутнасць іхніх я бы абазначыў такой, ну скажем, фармулёўкай ці такой метафорай, як васал і сузерэн. Я так уже другі, можа, раз это ўжываю, ну, не магу сказаць, чыё аўтарства, мне здавалася, што я сам так это прыдумал, але, можа быць, напэўна, это да мяне ўжывалася, так што не буду настойваць, але сапраўды я нават, калі такое сказал, стаў чытаць там пра вот гэтыя сярэднявечныя правілы, як это існавала, і ўсё гэта не так проста, гэта і не раб, і не рабаўласнік. Гэта даволі складаная сістэма адносінаў, калі васал можа адваёўваць себе нейкія там больш прывілеяў, там менш падаткаў і гэтак далей, і сузерэн, ён не такі уже без, скажем так, безварыянтны, безмежны гаспадар гэтага васала. Так што гэта адносіны, вот менавіта таму мне нагадваюць адносіны на сёння Лукашэнкі і Пуціна. Безумоўна, пасля жніўня 2020 году гэта васальнасць стала яшчэ большай. Яна, скажем так, павялічылася і стала для ўсіх відавочная, і зараз, як вот недавно мне в интервью сказал наш с тобой добрый знаёмы украінскі палітолог Евген Магда, что Лукашенко спрабуе, скажем, павялічыць даўжыню гэтага павадка. Ну, таксама уже, відаць, не першая такая паралель, але сапраўды можна сказаць, што Лукашенко на гэтым павадку стратэгічна, гэты павадок даўно існуе, сам Лукашенко в яго улез, скажем так, і доўга там падпісаннем, калі браць самыя апошнія, не браць там з 90-х, калі ў гэтым было больш, скажем, такой палітыкі, калі Лукашенко хацеў патрапіць Кремль, а ўжо нулевыя гады, далей в 10-е вступіла в этот Евразэс, еўразійская супольнасць эканамічную, мытны саюз і гэтак далей. Всё гэта паступова, гэты павадок ён памяншаўся. Лукашенко в асноўным ён робіць спробы, скажем, рытарычныя, калі ён гаворыць, які он там самастойны, які он там Москва его там не нахіліць, гэтыя всплескі бываюць. Самы апошні всплеск мы бачым, гэта было перад выбарамі весной, летом 2020 году, калі нават многія там расійскія аналітыкі, публіцысты былі абураныя, што фактычна гэта выбарчая кампанія шла пад антырасійскімі лозунгамі, калі он сваіх апанентаў называў там, што яны кіруюцца расійскімі лялькаводамі, калі ён там вагнераўцаў лавіў. Але ўсё гэта было тая часовая з'ява, якая не змагла прыкрыць стратэгічную сутнасць, якая зноў, скажем, пацвердзілася пасля жніўня 2020 года. Стратэгічная сутнасць тым, наколькі Лукашенко сваёй палітыкай все гэтыя гады стаў залежны ад Масквы, наколькі гэта геапалітычная і ваенна-стратэгічная залежнасць, а цяпер павялічваецца і эканамічнай залежнасці. Мы ведаем, што таваразварот, хаця калісьці Лукашенко яшчэ сам выдаваў, не проста гаварыў словы, а выдавал распараджэнне, што павінна быць 30-30-30 беларускі экспарт. Расія, Еўразвяз і іншыя краіны.
Зараз Расія трымаецца каля 50, і гэта, напэўна, можа па выніках гэтага года будзе нават павялічвацца, то бок эканамічная залежнасць Расіі яшчэ большая, чым была год-два таму. І вот з гэтага пункту гледжання ўсё я тлумачу, што вот такія ўжо з'явы, як ці будуць падпісаны гэтыя дарожныя мапы, ці не, яны в стратэгічным сэнсе нават не маюць нейкага такого вырашальнага значэння. Это адна з тых цаглінак, адна з тых дробязяў, якія просто, скажем, абмалёўваюць агульную карціну. Мне здаецца, што зноў ён будзе нешта срабаваць. Все-таки, с аднаго боку, Крымлю это трэба, паколькі там у іх выбары у верасні. І, хоць там выбары парламенцкія, там, здаецца, на іх все больш-менш намалююць як трэба, будзе зразумела, і ўсіх, так сказать, апозіцыйных не рэгіструюць, але все-таки нейкая такая маленькая сімвалічная перамога павінна была быць. Пад гэтую перамогу яны настройвалі, так сказать, сустрэчу 9 верасня. Вось, але, зноў пашлі абвяржэнні, Лукашенко заўбартаўся, Лукашенко явно думае, што мала вельмі патрабаваў, попрасіл за гэтае падпісанне. Вот ён уже там, Семашка аб'яўляў, што падаткавы маневр будзе, так сказать, кампенсаваны. Ясна, што Москва на это решила не ісці, і Лукашенко таксама. То есть ён хоча больш за это падпісанне, а тое, што ён это можа падпісаць, это, я думаю, схіляюся не зараз, не верасня, дык пазней Москва дацісне, і гэтыя так званыя дарожныя мапы могуць падпісаныя. Некалькі момантаў. Па-першае, ось ты сказаў пра тое, што падпісанне гэтых мап нічога стратэгічна не вырашае. Але ўсё ж такі, калі падпісваюцца там нейкія такія дакументы там супрацоўніцтве, гэта да, я пагаджуся. Але такія нюансы, як адзіная падатковая сістэма ці адзіная валюта, здаецца, гэта досыць такія вырашальныя тэмы. Вот і мы справа, што пра адзін валюту ніхто не кажа, і эксперты тут губляюцца ў здагадках, паколькі мы гэтых дакументаў не бачым, ніхто іх не ведае, што там падпісаны. Самае цікавае, што іх не ведаюць нават праўладныя эксперты, там той же самы Пётр Пятроўскі развадзіў мне в эфіры руками і казаў, так я не ведаю, што там напісана. Яны не настолькі яшчэ заслужылі, каб ім такое гаварыць, а калі б камусьці такое гаварылі, то сказалі б, не расказвай гэта публічна. Так што в дадзеным выпадку чаму яшчэ не ведаюць? Бо там в апошні момант все можа мяняцца. Вот гэтыя выбрыкі, якія мы бачылі апошнія дні, яны ж абсалютна палітычна кіруемыя, і не то, што там нейкага няма такой формулы, якую не могуць эксперты там ці, скажем, гэтыя міністры дасягнуць. Яны все могуць дасягнуць пры жаданні. Просто што такое жаданне увесь час, оно то абрываецца, то з'яўляецца, в залежнасці ад палітычнай сітуацыі, в залежнасці ад таго, колькі той же Лукашенко хоча патрабаваць ад Москвы. Канешне, умоўна скажем, падаткавая пераход на абсалютна аднолькавую з Расіяй падатковую сістэму, наколькі ясна, мы з вами не эканамісты, наколькі я чытаў тых же самых разумных эканамістаў і сам браў інтэрв'ю, гэта даволі радыкальны крок для Беларусі, паколькі падатковыя сістэмы дастаткова розныя. І як многія Беларусі, нават там прадпрымальнікі лічаць, што в Расіі яна больш такая прагрэсіўная, больш ліберальна настроеная да бізнесу. Але ж у Беларусі зусім іншая эканоміка. Это эканоміка дзяржаўных прадпрыемстваў, якія кормяцца з бюджэту, якія высмоктваюць бюджэт, і гэтаму процьма такіх доказаў. Гэта эканоміка, у якой Лукашенко зараз пагражае, што не пагражае, а ёсць дзеянні, што не будуць рэгістраваць індывідуальных прадпрымальнікаў, дзе малы бізнес, так сказать, в загоне. І гэты падаткавы кодекс расійскі, конечно, Беларусі, ён паламае всю эканоміку. Таму вось у гэтых мапах, у яго, паколькі весь час это палітычны інстынкт, што яму пашкодзіць, што не, ён разумее, у яго, мне здаецца, такія рэчы хопіць інстынкта не падпісваць, паколькі ён зразумее, што это эканамічна будзе падрываць ягоную ўладу, это будзе пералом всей беларускай эканомікі. Так што там весь час, калі сачыць, то 29, то 32, то все гатовы, одна не гатова, то все гатовы, 3 не гатовы. Это такія сапраўды гульні, наколькі Москва, так сказать, выпрабоўваецца яе цярпенне на гэты конт. Але і Москва сама уже, напэўна, разумее, што гэта, як я там сцвярджаў, што гэта не настолькі там суперважна, раз уж гэтую, па-першае, заварылі кашу, трэба дакончыць, а па-другое, трэба нейкая сімвалічная там перамога перад сваім, тым ліку, электаратам, сказаць, што ніхто не будзе разбірацца ў дэталях. А калі прагучыць на всех расійскіх СМІ, што падпісалі, гэта расійская публіка ўспрыме як, нагнулі Лукашенку, па-першае, па-другое, трымаем пры себе Беларусь, безумоўна, ўспрыме як станоўча.
Віталій, все ж таки, калі казаць пра стратэгічна, вось прагучала такое, Лукашенко, можа быць, зараз там канчаткова ўсё і не падпіша, але Масква дацісне потым, ну, можа, пазней, праз паўгода, праз год, але дацісне. Ну, калі зараз ім гэта неабходна вот для такой вот невялічкай пабеды перад выбарамі, каб вот адзіная Расія больш галасоў набрала, як слушна заўважаюць асобныя эксперты, вот дзякуючы такой электаральнай такой вось міжнароднай нібыта перамозе. А потым вот навошта ім даціскаць, якая канчатковая мэта? Анексія? Ну не, тут все-таки эканамічныя рэчы. Ну ёсць такое меркаванне, памятаеце, найбольш востра гэтае пытанне стаяла пра там беларускую незалежнасць у 19 годзе, калі ставалі гэтыя дарожныя мапы і калі ну было незачыненае пытанне наконт там новых тэрмінаў Пуціна. І все вакол гэтага спекулявалі. А Путин так лёгка обнулился, просто вышла депутатка беларускага паходжання, касманавтка Терешкова сказала, што вось трэба абнуліць, і прагаласавалі і абнулілі. Вот і ўсё. Не трэба ніякіх складаных схемаў з агульнай дзяржавай там з Беларусі прыдумляць. Так што гэта адпала вось неабходнасць такая, вось такая была тады. Ну а калі ввогуле гаварыць, разумееце, мы з вами пра палітыку столькі гадоў пішам і гаворым, аналізуем в той ці іншай ступені. І калі вось я чую пагроза незалежнасці, то ясна, недзе там уже нешта дзёргаецца, там вуз ці што там пачынае дзёргацца, паколькі мы пра гэта гаворым все гады існавання Беларусі, і назавіце хоць адзін год беларускай гісторыі, калі мы не гаварылі пра пагрозу незалежнасці. Просто в гэтай такой, скажем, дыялектычнай, это калі казаць легальна, але сказаць, шизофренічнай сітуацыі мы жывем весь час, і сапраўды яна ну, ёсць, пакуль існуе Расія са сваім цяперашнім кіраўніцтвам, са сваімі, так сказать, намерамі, са сваімі выражанымі, выразна падкрэсленымі імперскімі амбіцыямі. Яна ёсць, ну, скажем, абстрактна, яна ёсць тэарэтычна, яна ёсць заўсёды. Ці можна сказаць, што яна павялічваецца ад гэтых дарожных мапаў? Ну, зноў-такі, я кажу, стратэгічна не. Стратэгічна больш важна, мне здаецца, вот всякія ваенныя справы. Павелічэнне ваеннай прысутнасці ў Расіі, якая зноў-такі зараз не так шмат гаворыць, як грылі ў 17 годзе, калі былі ну, папярэднія вучэнні Захад, яны раз 4 гады адбываюцца. Был Захад 17, зараз Захад 2021. І тады гаварылі пра гэтыя там цягнікі, якія везуць там лішнія расійскі асабовы склад больш, чым запланаваны. Танковую колону, якая рухаецца ў бок. А зараз абы менш гаворыць, паколькі ў нас ну, ўсё забіта, так сказать, рэпрэсіямі і все 20-21 годам нашым пакутлівым. І на самой справе можа быць зараз трошки больш гэтых ваенных, паколькі ну, нібыта ваенных пагроз, паколькі нібыта там адно рашэнне можа быць праціснута, другое, ці застанецца там нейкая база, ці застанецца там гэтыя знішчальнікі, якія будуць прылетаць. То бок, вот мне здаецца, ну зараз жа некалькі тыдняў таму даволі шырока абмяркоўвалася там ідэя расійскага даволі ўплывового палітолага Лук'янова, Фёдора Лук'янова, які там па правую руку ад Пуціна сидіць на некаторых валдайскіх там пасіделках валдайскіх сустрэчах валдайскага клуба. Хаця сам себе, безумоўна, пазіцыяніруе як незалежны, але вот ён вылучыў, што Масква можа выбраць армянскі варыянт, то бок не патрэбны ім Лукашенко, а ёй патрэбная больш грунтоўная залежнасць Беларусі ваеннай сферы, паставіць тут ваенную базу. Ну і вот наш даўні, скажем так, прыхільнік гэтай схемы Арсень Сівіцкі, наш беларускі палітолог, таксама гаварыў пра то, што все канчаткова зараз Кремль выбраў армянскую схему. Адразу яму, конечно, упікнулі, што ён, Арсень, пра это гаворыць мінімум гады 2, а Кремль все не выбірае, то армянскую схему можна было б зрабіць у 20 годзе, калі Лукашенко был слабы. Моя все-таки, ну, скажем, мое ставленне в этом сэнсе однозначно, я про это писал, что ну, Путіну па ўсіх прычынах геапалітычных, стратэгічных і нават псіхалагічных, як аўтакрату, ну, ён мае сэнс падтрымліваць Лукашенко да апошняга. Вось, не верю ні ў якія гэты армянскія варыянты. Навошта Расію ускладняць, калі ёсць прасцей, калі гэты пацыент, ён все больш залежны, і калі раней ён, як вассал сузерен, мог дазваляць себе больш, то цяпер рамкі его этого феадальнай вотчыны яны засталіся тымі ж геаграфічна, але яны зменшыліся. Цяпер сузерен дазваляе намного менш, не дазваляе там уже захадам заігрываць, там сказать, не дазваляе там дыверсіфікацыю эканомікі.
чаму, што яшчэ жадаць, якая змена Лукашэнкі, навошта ім гэтага. Так што вот тут такая, ну, скажем, в гэтым сэнсе большая пагроза незалежнасці, пра якую, паўтаруся, мы жывем все 30 гадоў. Тэма, на якую мяне навяло пытанне ці каментар ад нашага гледача пад нікам Капашун. Вот я ўзгадаў, як міністр абароны Беларусі, выступаючы там где-то там на сумесных расійскіх там канферэнцыях з сваімі калегамі, расказваў пра дзяржавы суседзі Беларусі, якія з'яўляюцца проксі такими дзяржавамі, праводзяць інтарэсы НАТО тут у дачыненні да Беларусі, там Літва, там тая ж самая Польша, там іншыя. Ягор Лебядок, каментуючы гэта, сказаў, што ведаеце, як гэта не мы фашысты, гэта вы фашысты, так і тут. Насамрэч-то Беларусь даўно проксі Расіі. І ось Капашун кажа, а можа зробяць з Беларусі вялізны ДНР, проксі для вайны супраць Украіны ці нават самой Еўропы. Гэта як працяг вось узнятай тэмы вайсковай расійскай прысутнасці тут у Беларусі. Можа, сапраўды хочуць зрабіць такую вось шэрую зону, з якой могуць потым перашкаджаць жыць іншым дзяржавам, той самай Украіне, той самай Польшчы, той самай Малдове ў выніку. Ну, цікава, калі там рэпліка пра тыя ж краіны там Літва, Польша, проксі захаду, яны ёсць захад, яны ёсць НАТО. Яны не проксі НАТО, яны сябры НАТО. Яны такія ж сябры НАТО, як ЗША, Францыя Ну, і там мелася, Германія. наколькі я памятаю, выступ міністра абароны, мелася на ўвазе, што яны так бы праводзяць інтарэсы ЗША. Ну, гэта ёсць такая, да, ёсць такая не толькі у расейцаў там версія, што вось, ну, усходняя Еўропа, менавіта яна бліжэй да ЗША, чым да той же там Нямецчыны і Францыі. Ясна, што Польша найлепшы саюзнік ЗША увогуле в Еўропе, тым больш в усходняй Еўропе. Гэта, ну, дастаткова натуральна. Яны, можа быць, больш разумеюць расійскую пагрозу краіны Балтыі і Польша, і больш могуць знайсці, так сказаць, разуменне ў ЗША в гэтых сваіх пачуццях. Што тычыцца Беларусі і ДНР, ну, это, конечно, той самы, ну, скажем, страшны варыянт, які самы негатыўны варыянт, які можа разгарнуцца. Тут, правда, ну, акрамя такого алармізму, ёсць некалькі рэчаў, якія, ну, гэтаму варыянту, скажем, могуць запярэчыць. Ну, перш за ўсё, гэта на дадзены момант самі інтарэсы Лукашэнкі, які, ну, дэ-факта пакуль кіруе Беларусю, легітымна ці нелегітымна, гэта ўжо іншая рэч, але ажыццяўляе, так сказаць, кіраванне, і яму это абсалютна невыгадна, менш за ўсё. Каб тут пускаць нейкія расійскія войскі, в выпадку чаго, в выпадку нейкіх так сказаць, нехарошых паводзінаў, не тое, што ён будзе там прасіць нейкай там дапамогі ў Крымля, а яны самі могуць прыйсці туды, куды ён не будзе пытацца. Вось. І гэта абсалютна для яго непрымальная сітуацыя. Я думаю, ён будзе ўсё рабіць, каб гэтага пазбегаць. І я памятаеце, як ён, напрыклад, там ўвесь час, як ён адбіваўся ад базы, і адбіваецца, і дастаткова паспяхова. Памятаю яшчэ, в якім там 16 ці 17 годзе адзін наш вядомы аналітык спрачаўся з іншым наконт таго, ці будзе наступным годзе база расійская. Каньяк прайграў, не ведаю, аддаў ці не, але прайграў. Паколькі базы няма і не было, не будзем называць прозвішчы. А сэнс тым, што, ну, безумоўна, Лукашенко разумее пагрозы этого, як ён адбіваецца. Ён кажа, ну, Расіі тут база не патрэбна. Якая розніца летаць ім са Смаленска там ці адкуль-небудзь з Барыцова, Добруцка, Падменска, там некалькі хвілінаў розніцы. Гэта толькі прыносіць нейкія дыпламатычныя праблемы, а в ваенным сэнсе гэтага вялікага сэнсу ніякага няма. І так, в прынцыпе, і ёсць, па-першае. Па-другое, Расія даўно ўжо ў пэўным сэнсе не давярае Беларусі, нават лукашэнкаўскай. Мы ведаем, як яны выбудавалі сваю новую, ну, хаця Беларусь афіцыйна ўваходзіць у гэтую сістэму расійска-беларускай ваеннай групоўкі, в выпадку чаго там, значыць, беларускія войскі павінны прымаць удзел у ваенных дзеяннях там разам з расейцамі, у іх ёсць свая роля. Але тым не менш за апошнія, ну, гады, дзесяцігоддзя раней, як Лукашенко таксама заявляў, у вас жа няма нічога там да Масквы. Так і было. А цяпер ужо за апошнія гады расейцы падвялі свае войскі да беларускай мяжы,
і пра гэта шмат пісалі, з чаго бы это раптам там да Брянска, там не да украінскай і з боку беларускай. То бок яны ўжо гэта зрабілі на выпадак, калі ну все-таки Беларусь окажется вдруг оказался вдруг вось і стратэгічнае мысленне ў гэтым сэнсе працуюць. Але канешне яны бы не супраць былі гэты выступ вот такія, ну як мы глядзім карту геаграфічную, беларусы называюць такі балкон, які надвісае над Украінай, Польшай, асабліва Літвой, Латвіяй, вось, ну, врезаецца в Польшу. Конечно, каб гэты выступ цалкам бы ім прыналежаў военно-палітычным сэнсе. Им бы этого хотелось, но это не хотелось бы не толькі там любому кіраўніку Беларусі, а нават Лукашенко, які разумее все пагрозы гэтага, які разумее, што тады ўжо гэты павадок будзе зусім не павадок, а это просто будзе нейкі вельмі кароткі ланцуг, ні кроку назад, ні кроку наперад ён не зробіць. Таму ён тым ліку будзе ад гэтай, скажем, перспектывы адбівацца. Стрэлок, наш глядач, ўсё ж таки пытаецца, нягледзячы на тое, што Віталій у нас не ваенны і не вайсковы эксперт, а палітычны, з палітычнага пункту гледжання ў стратэгічным плане, чым скончыцца вучэнні Захад-2021? Но тут, відаць, маюцца на ўвазе, што разганяюцца ўжо фейкі, прычым з расійскага боку, пра тое, што Лукашенко падпісаў указ, тут расійскія войскі застануцца пасля заканчэння вучэнняў, таму што хутка новыя вучэнні, чаго ж ім ездзіць туды-сюды і гэтак далей. І ўсё ж такі. Ведаеце, вот в нашай сітуацыі палітычнай і ўвогуле беларускай ёсць нейкая смеласць пэўная сказаць, што вось не пессімістычны сцэнар. Бо калі людзі кажуць пессімістычны сцэнар, все ім, так сказать, махаюць галавой, але потым, калі нічого там такого не здараецца, ну, ясна, слава З Богу. палёгкаю Уздыхнули, слава Богу. Я просто папярэджвала, еще самые оригинальные кажуць, это не адбылося, тому что я папярэджвал про это. Вось каб ён не сказал бы, все страшное здарылось бы. Я выкрыл их планы. Я выкрыл их планы, и все, тому самолеты гэты не пры... Так вот, я рызыкну зноў такі, там, кто-нибудь паглядзець і можа, ну, зрабіць абсолютно дадзеным выпадку, ну, не пессимистичный сценар, нічога не будзе. Все, як в 17 годзе, расійскія войскі вернуцца, вось, нічога такога, што, ну, не было б нечаканага, неардынарнага, не адбудзецца. Яны тут зробяць свае вучэнні. Правда, вучэнні уже, конечно, яны пройдуць не в той атмасферы, як в 17 годзе, я хочу это адзначыць. Памятаеце, тады Лукашенко такую, ну, такую шпильку зрабіў сваім расійскім таварышам, што запрасіў, як Беларусі, наша тэрыторыя, так сказать, незалежны кіраўнік незалежнай краіны, запрасіў экспертаў і ваенных НАТО паназіраць. І рускія скрывіліся, як потым стала вядома, нават там не заставаліся на нейкі там банкет выніковы, фуршет, паколькі там не захацелі з натаўцамі быць. Зараз уже такой раскошы Лукашенко себе не можа дазволіць. Зараз ён, конечно, там, сказать, матюкае Захад больш, чым Расія, паколькі ён хоча быць больш святым, чым Папа Рымскі, і больш антызаходнім, чым все ў Расіі, і только з гэтай, так сказать, ролью он можа выжываць яшчэ нешта прасіць у Расіі. Але ну, плюс это и накладаецца на его перакананні. Ён раней стрымліваўся, а зараз он гаворыць то, што з маладосці думаў пра Захад як глыбока савецкі і глыбока таталітарны чалавек. Вось. Але вот нават не можа дазволіць запрасіць эксперту. Конечно, любыя гэтыя вучэнні — это напруга для беларускіх суседзяў і 13 и в 17, и тем больше зараз 21. Но я рызыкну все-таки выказать меркаванне, что ничего экстраординарного не отбудется, никто тут не застанется, на Украину никто з нашей территории нападать не будет, и вучэнні скончатся, ну, тым, що пачались. Цікавае меркаванне выказвае яшчэ адзін наш глядач. Піша: мне падаецца, патугі рэжыма па інтэграцыі гэта не больш, чым спробы гэтага ж рэжыма аб'яднаць беларускае грамадства супраць Расіі вакол Лукашэнкі, каб зменшыць градус негатыву да яго самога. Ну, ёсць такое рацыянальнае зерне. Ведаеце, тады, в 19 годзе, ну, нават мне было дзіўна, калі, ну, некаторыя, скажем, людзі, ну, як сказаць, з нашага все-таки асяроддзя, ну, беларускамоўныя, там, нацыянальна арыентаваныя, яны сур'ёз задумваліся там лепш Лукашенко, чым Расія. Вот такую. І спрачаліся там і з тымі людзьмі, хто, в тым ліку са мной, хто казаў, вобразна кажучы, Лукашенко — это і ёсць Расія в Беларусі. Нема і не будзе, напэўна. Нема больш прарасійскага палітыка, чым Лукашенко.
няма іншага палітыка, які праводзіць расійскія інтарэсы больш, чым Лукашенко. Ён жа ад іх адбіваецца, но ён жа спачатку сам залазіць в эту яму, потым там гераічна з нейкіх гэтых ямаў вылазіць і крычыць, які я герой. Вось вся яго палітыка настроена на расійскай падтрымцы, на прасоўванне расійскіх інтарэсаў. З 95-го года, калі ён абмяняў здушэнне беларускай мовы, беларускіх сімвалаў на інтэграцыю з Расіяй, на расійскія грошы, калі ён сказал: я ваш, я больш ваш, чым вы самі, я больш савецкі, чым вы самі. І это іграла, і з той пары, конечно, зараз ім надакучыла плаціць. Зараз у его такая ситуация, что уже что бы он ни говорил, я ваш, не павялічваюцца. Это просто, ну, можна бачыць, як там выціскаюць гэтыя там полмільярда давно абяцаных под таким соусом, что вот перамога, а яны давно былі распісаныя, і за год это, ну, десяткі разоў менш дапамога, чым была там в канцы 90-х нулявыя для Лукашэнкі. Россия уже не хочет за это платить. Россия уже кажет: ты и так наш, что нам за это тебе платить? Ну, куда ты денешься? На Запад ты не пойдешь уже, никто тебя не возьмет. Ты только сиди и думай, как бы тебе не свергли уласный народ и уласные ж там номенклатура и силовики. Так что уже не выпендривайся ему кажуть, и он-то разумеет. Можна крыху пашырыць тэму. Я закрану сустрэчу Байдена і Зеленскага, але з такім беларускім ракурсам. Днямі я пабачыў, на жаль, не было часу паглядзець больш уважліва, але такім выступ Павла Латушкі пад загалоўкам: ад сустрэчы Зеленскага з Байденам будзе залежыць лёс нашага рэгіёна, як будзе, што будзе адбывацца з Беларусю далей. Вось, на жаль, я вот расшифроўкі далей загалоўка гэтага не паспеў. Чаму? Да. Да, вот чаму? Вот ты бачыш нейкі ўплыў, які можа быць потым як у якасці наступстваў пасля сустрэчы Байдена і Зеленскага? Ну, по вялікім рахунку, не вельмі, не того, што я так, можа быць, мала геапалітычна разважаю, як Павел Латушка, но просто гэта трошкі публіцыстычнае перабольшанне з яго боку. Значна больш, конечно, ўплыў для Беларусі мела сустрэча Ціхановскай з Байденам, это безумоўна. Але, ну, так атрымалася, што я 2 дні даволі актыўна сачыў, у меня тут ёсць украінскі тэлеканал, тэлевізор, я сачыў за гэтай сустрэчай, 3 дні украінцы ее абмяркоўвалі вельмі актыўна. Ну, што можна сказаць, напрыклад, той же паўночны поток, ну, ЗША ўжо не адменяць, не збіраюцца змагацца з ім, паколькі яны, ну, все-таки решили не псаваць адносіны з Германіяй. Байден зрабіў стаўку на, ну, свае, скажем, саюзніцкія адносіны з Еўропай, то, чого насуперак Трампу, паколькі Трамп их як бы не вельмі вітал, вот, Еўропу, і там его не любілі. Цер а в Еўропе, ну, Германії, перш за ўсё, гэты трубаправод паўночны поток 2 патрэбны, і Байден вырашыў, ну, калі выбіраць паміж, умоўна скажем, Германіі і Украіны, не то, што там трэба такі выбар, но все-таки інтарэсы Германіі ён не можа ігнараваць. Украіна атрымала свае, ну, словы пра геапалітычную падтрымку, пра стратэгічную падтрымку, атрымала свае мільёны даляраў на ўзбраенні. Это, безумоўна, ну, пазітыўны, так сказать, для Украіны крок. Ну, атрымала і то, што зноў-такі амерыканцы пацвердзілі, наколькі там моцная в Украіне карупцыя, як Украіна яшчэ шмат павінна зрабіць, каб гэту карупцыю вынішчыць. Это, ведаеце, асабліва гучыць, ну, скажем так, адкрыта на фоне Афганістана, паколькі, ну, зараз Афганістан абмяркоўваюць, што вот там за неспеласці грамадскіх інстытутаў, дзяржаўных інстытутаў і карупцыі вся эта дапамога ЗША пайшла в нікуды, пайшла фактычна в нуль. Все гэтыя мільярды, кажуць нават пра трыльён даляраў за все гэтыя гады. Таму амерыканцы зараз, ну, хочуць той же Украіне сказаць, што, ну, не можам мы даваць грошы дзяржаве, дзе яны будуць кудысьці там раскрадацца, поэтому змагайцеся з карупцыяй. Ну, а в гэтым сэнсе, ну, не бачу нічога новага пасля гэтага візіту. Амерыка як заяўляла пра сваю, ну, скажем, прыхільнасць незалежнасці, тэрытарыяльнай цэласнасці і суверэнітэту Украіны, это маецца на ўвазе і Донбас, і Крым. В гэтым сэнсе пазіцыя Амерыкі не змянілася, і ясна, што Расія все ўжо называюць гэтую сустрэчу антырасійскай сустрэчу Зеленскага і Байдена. Чаму? Сустрэліся 2 прэзідэнта, якія кажуць пра тое, што Украіна павінна быць тэрытарыяльна цэласная, недатыкальная. Так што в гэтым сэнсе, ну, вот можна, як бы, ну, падтрымаць пазіцыю Павла Латушкі, тым сэнсе, што падтрымка ЗША Украіны мае вялікае значэнне, ну, для патэнцыйна для незалежнасці Беларусі, для таго, што Амерыка
ніколі не ўхваліць тыя, ну скажем, крокі, якіх мы баімся, апраўдана ці не, там па страце беларускага суверэнітэту. Але ж гэта не новае. ЗША давно заявілі, што любыя дамовы, пра якія прывядуць да беларускага знішчэння беларускага суверэнітэту, яны не прызнаюць. В І прынцыпе, а яшчэ другая рэч, што Лукашенко даўно аб'яўлены нелегітымным кіраўніком. Всё, што ён зараз не падпісаў, гэта не будзе зацверджана, ну, не будзе не то што падтрымана, а будзе ігнаравана, будзе прызнана нелегітымным ні ЗША, ні Еўразвязам. А Лукашенко і не будзе нічога падпісваць. Таму і Падпіша не ўрад. будзеш. Галоўчынка падпіша. Ну, в дадзеным выпадку Лукашенко, я маю на ўвазе, безумоўна, не аднаго чалавека, а, напэўна, всю ўладу. Хаця, бачыце, выпадак з МВФ, ён паставіў пытанне пра гэта. Да, вось сапраўды, урад жа ж ніхто не аб'яўляў нелегітымным. Так. Ну, але ўрад, ён падпісвае ўрадавыя дакументы, там міністэрскія, а дакументы больш сур'ёзнага ўзроўня ўсё-такі не можа падпісаць урад. Нема такіх юрыдычных Аб прэцэдэнтаў. адзінай валюце падпіша Нацбанк. А падаткавым манёвры падпіша Міністэрства па падатках і зборах. Гэта магчыма. Гэта тая рэч, якая, ну, напэўна, не будзе, ну, скажем, успрымацца як там страта суверэнітэта тымі ж амерыканцамі і еўрапейцамі. Таму я і казаў, мы ўжо пра падаткавую сістэму абмяркоўвалі, што мне здаецца, ну, это будзе жа апошнім, так сказаць, прызнаннем Лукашэнкі сваёй абсалютнай залежнасці, калі ён нешта падаткавае там падпіша агульную падаткавую схему, паколькі мала таго, што это залежнасць, так это яшчэ разбурэнне беларускай эканамічнай схемы. Не, ну я ў дадзеным выпадку просто Прыклад, казаў да. Прыклады таго, як могуць Прыклад, абысці гэта, каб не сказаць, што нелегітымнае. Вот. Прыклад МВФ, я думаю, трэба патлумачыць нашым слухачам, не все павінны так туды ўнікаць у гэтую тэму, што вот гэты мільярд, што далі МВФ Беларусі, і, ну, супраць чаго змагаўся і Латушка, і Ціхановская, вось, і працягваюць змагацца, паколькі его трэба яшчэ, так сказаць, этот мільярд ператварыць у валюту, пакуль ён, так сказаць, віртуальны, але был сэнс тым, што вось як жа можна даваць нелегітымным. Але вось Афганістану, да, талібам не дадуць. Нават Венесуэле вось не даюць, паколькі сапраўды там спрэчка пра легітымнасць даўно ідзе, і заходнія дзяржавы не прызнавалі, значит, легітымным прэзідэнта Венесуэлы. А вот тут вот в беларускім выпадку далі, паколькі там старое рашэнне, і вот гэта той же, ну, дастаткова непрыемны выпадак, калі вот гэтыя рамкі нелегітымнасці палітычнай, калі заявы ёсць, што не прызнаем, адрозніваюцца ад юрыдычнай. Калі палітычна не прызнаем, а потым юрыдычна аказваецца, што в пэўнай ступені прызнаюць. Ну, вот такая рэальнасць. Ну, ведаеце, можна сказаць, што Захад там не прызнаваў далучэння балтыйскіх краінаў да СССР. Вось. І, ну, а што з таго? Яны былі далучаны і жылі ў СССР з 39-го года па 89-й. І весь гэты час, ну, вот што мог Захад? Ён жа не ваяваў за іх. Ён проста не прызнаваў это юрыдычна, але рэальнасць была такая. Віталь, хочу яшчэ закрануць два пытанні, якія прыйшлі ад нашых гледачоў. Неабыякавых гледачоў. Дайм, калі правильно читаю, пытаецца. Было расследаванне Байпол, выснова з якога жахлівая. Па сутнасці, у верхавіне беларускай арміі няма нічога беларускага ўвогуле. Ці можа гэта сыграць супраць Лукашэнкі? Ну, маецца на ўвазе, вот, што можа быць, калі ён там пачне выбрыківацца, працягваць. І ад стрэлка адразу падобнае пытанне. Віталь, ці могуць стаўленікі Лукашэнкі пасля яго умоўнага зыходу працягнуць прарасійскую палітыку, і ці Расія не разлічвае менавіта на гэта, падтрымліваючы рэжым Лукашэнкі? Давайте з другого, ты нагадаеш потым пра першы. Другое, паколькі мне это больш, так сказать, палымянае такое пытанне, тут можна шмат говорить, сколькі нас часу яшчэ. Ну, пажадана коротка, Да. але змястоўна. Я калісьці пісаў такі артыкул, што зменіцца, калі сыдзе Лукашенко. Все, это был заголовок. Бо сапраўды, вот люди кажуць, вот особо ни при чым, там сказать, схема застанецца, система застанецца. Не. Беларуская система это в крайней ступени автократия. Притым ёсць недавно я удзельнічал вот Рудковскі, Петро Рудковскі, старшыня БІСу, праводзіў такую канферэнцыю, где прэзентаваў даследаванне этого ж Беларускага інститута стратэгічных даследаванняў, где по ступені вот аўтарытарнасці беларускі рэжым там першае месца ў свеце ад таго, наколькі залежыць его функцыянаванне ад аднаго чалавека. Вось. І ў дадзеным выпадку, вот завтра, напрыклад, калі сыдзе Лукашенко, вот пры гэтай нават уладзе будзе замест яго там умоўны
сённяшні прэм'ер Галочынка, і все зменіцца тым сэнсе, што ён вымушаны будзе праводзіць больш ліберальную палітыку, ён вымушаны будзе зайгрываць з захадам, ён вымушаны будзе праводзіць палітыку некага прымірэння ўнутры Беларусі, таму што ну гэта як бы вот палітычная некая ну заканамернасць всіх такіх, хто прыходзіў замест доўгіх такіх аўтарытарных кіраўнікоў, якія давно ізжылі сябе, і ў яго не будзе у нового любого кіраўніка, нават калі это будзе не дэмакратычны, а той же стаўленік, не будзе этого шлейфа, этого хваста палітычных забойстваў, пачынаючы ад 90-х, заканчиваючы забойствамі 2020 годзе. Не будзе шлейфа хваста тых санкцый, не будзе таго непасрэднага характару, які мае сам Александр Лукашенко, які заганяе Беларусь часам в тупик, просто яго рысы нейкія чалавечыя. Таму вот нельга казаць, што прыйдзе вот як кажуць там некаторыя ну занадта можа патрыятычныя, што вот пакуль мы все не навучымся там гаварыць па-беларуску і спяваць магутны Божа, то няма чаго Беларусі і марыць пра пераменах. Не, давно беларускае грамадства, хаця оно не ідэальнае, хаця оно в розных сферах самае рознае, там прарасейскае і в пэўным сэнсе і застаецца патэрналізм, там сацыялізм, вось непатрэбнай, скажем так, колькасці. Але яно давно пераспела да гэтай змены, да змены гэтага прозвішча. І в любым выпадку будуць, калі гэта прозвішча зменіцца, застаецца нават сістэма, будуць перамены, якія потым вымусяць змены в самой сістэме. Так было пасля Франка, так было пасля Салазара. Франка все зрабіў в Іспаніі, каб пасля яго сістэма захоўвалася. Ён рыхтаваўся да свайго сыходу. Все праз пару гадоў там все пакацілася, пачаліся перамены, пачалася дэмакратыя. Гэта і в нашым выпадку немагчыма, што вось сістэма застанецца хаця б на нейкі доўгі перыяд. Не было у Франка і яго краіны суседзяў такіх Это да. Расіі. І ў дадзеным выпадку вот да першага пытання пра расійскасць Гэта ёсць. Я думаю, там мы маем на ўвазе, ну, што большасць гэтых генералаў беларускім войск, яны закончылі расійскія ну, вышэйшыя навучальныя установы, акадэміі ваенныя. Ну, што ім яшчэ заканчваць, так? Вось, натаўскія яны не заканчвалі, з улікам таго, што Беларусь в ДКБ і монстр НАТО яшчэ падбіраўся в 97-м годзе да Беларусі, потым неяк перастала, зараз зноў стал падбірацца паводле Лукашэнкі. Таму гэта, па-першае, да, і беларускія туды самыя шчырыя беларусы там з любой гарадзенскай брэсцкай вобласці становяцца ваеннымі, едуць вучыцца у гэтыя ж маскоўскія вышэйшыя навучальныя установы. Гэта залежнасць безумоўная, з іншага боку, што яны, ну, як там, ладно, не будзем говорить, показалі падзеі, але яны абсалютна спачатку яны пралукашэнкаўскія, потым яны ўжо прарасійскія в душе, але яны будуць выконваць загады. Ну, такая селекцыя, скажем, адмоўная за апошнія 20 гадоў в беларускай сістэме ўлады, што фактычна нават уже не так і важна. Які-небудзь, умоўна скажем, пасля 20-го года Макей, чым ён адрозніваецца ад прарасійскага генерала? Хаця он, безумоўна, в душы чалавека дастаткова, напэўна, пра-беларускі і пра-заходні, але што, вот в сістэме ён зараз выконвае сваю сістэмную функцыю. Тое ж сам было в 10-м годзе, уже забылі пра гэта людзі. Калі ён быў кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта і таксама сажаў падтрымліваў пасадку палітвязняў, і раптам там все это забылі, і стал ён пасля 15-го года нейкім там светачым надзеі для многіх там беларусаў, номенклатурнай надзеі. Не, в гэтай сістэме ёсць, конечно, голубы і ястрабы, але яны не могуць себе праявіць, а яны будуць, асабліва в крытычны момант, абсалютна у сістэме паводзіць себе як прасістэмныя. Дзякуй вялікі. Адкажу ад сябе, Віталю, прашу ўжо не губляць час. Вадзім Ігнацьеў абураўся, чаму Цыганков абяцаў расказаць пра тое, як яго некалі год таму затрымлівала ДАІ разам з жонкай, і, маўляў, не расказаў. Так вось чытайце фейсбук Віталя. Все даўным-даўно ён расказаў і ў сваім фейсбуку, і ў сваім тэлеграм-канале, на які раю, дарэчы, падпісвацца. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганков, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Беражыце сябе.